72 японскіх сезоны ці японскі кветкавы каляндар. У старажытнасці у Японіі, паводле традыцыі, год падзялялі на 24 перыяды, а ў прыродным гадавым цыкле вылучалі 72 сезоны, кожны з якіх мае свае асаблівасці. Год працягваўся ад пачатку вясны да вялікага холаду. Такое дзяленне гадавога цыкла было запазычанае з Кітая і да гэтага часу выкарыстоўваецца ва ўсходняй Азіі. У 1685 годзе гэтую сістэму перагледзеў прыдворны астраном Сібукава Сюнкай. У цяперашняй форме гэтыя сезоны паэтычна адлюстроўваюць прыродныя змены ў Японіі на працягу года. Іх назвы апісваюць, як зямля прачынаецца, квітнее, пладаносіць, а потым ізноў засынае. Пачатак вясны. 4-8 лютага. Усходнія вятры расцепліваюць лёд. 9-13 лютага. Чарацянкі пачынаюць спяваць. 14-18 лютага. Рыба з'яўляецца з-пад лёду. Дажджавая вада. 19-23 лютага. Дажджы увільгатняюць зямлю. 24-28 лютага. Туманы пачынаюць напаўзаць. 1-5 сакавіка. Прабіваецца трава. З'яўляецца лісце на дрэвах. Абуджэнне насякомых. 6-10 сакавіка. Кузуркі прачынаюцца і выходзяць. 11-15 сакавіка. Пачынае квітнець персік. 16-20 сакавіка. Лялечкі ператвараюцца ў матылькоў. Вясновае раўнадзенства. 21-25 сакавіка. Вераб'і пачынаюць гняздзіцца. 26-30 сакавіка. Зацвітае сакура. 31 сакавіка, 4 красавіка. Чуюцца гукі грому. Чысціня і святло. 5-9 красавіка. Прылятаюць ластаўкі. 10-14 красавіка. Дзікія гусі злятаюць. 15-19 красавіка. З'яўляецца першая вясёлка. Злакавыя дажджы. 20-24 красавіка. Прарастае трыснёг. 25-29 красавіка. Канчаюцца халады. Прарастае рыс. 30 красавіка, 4 траўня. Квітнеюць півоні. Пачатак лета. 5-9 траўня. Пачынаюць крычаць жабы. 10-14 траўня. З'яўляюцца чарвякі.
15-20 траўня прарастае бамбук. Малое выспяванне. 21-25 траўня шаўкапрады ядуць лісце шаўкоўніцы. 26-30 траўня квітнее сафлор. 31 траўня 5 чэрвеня спее пшаніца. Зерне ў каласах. 6-10 чэрвеня з'яўляюцца багамолы. 11-15 чэрвеня трава перагнівае і ператвараецца ў светлячкоў. 16-20 чэрвеня слівы жаўцеюць. Летнее солнцестояние. 21-26 чэрвеня марнее брунелька. 27 чэрвеня 1 ліпеня квітнеюць касачы. 2-6 ліпеня прарастае пінелія. Малая спякота. 7-11 ліпеня дзьмуць гарачыя вятры. 12-16 ліпеня пачынае квітнець лотас. 17-22 ліпеня птушаняты сокала вучацца лётаць. Вялікая спякота. 23-28 ліпеня на імператарскім дрэве з'яўляецца насенне. 29 ліпеня 2 жніўня зямля вільготная, душна. 3-7 жніўня часам ідуць залевы. Пачатак восені. 8-12 жніўня дзьмуць прахалодныя вятры. 13-17 жніўня спяваюць цыкады хігурасі. 18-22 жніўня апускаюцца густыя туманы. Зносная спякота. 23-27 жніўня зацвітае бавоўна. 28 жніўня 1 верасня пачынае халадаць. 2-7 верасня паспявае рыс. Белая раса. 8-12 верасня белая раса на траве. 13-17 верасня спяваюць сітаўкі. 18-22 верасня адлятаюць ластаўкі. Восеньскае раўнадзенства. 23-27 верасня не грыміць гром.
28 верасня, 2 кастрычніка. Кузуркі хаваюцца і закопваюцца. 3-7 кастрычніка. Высыхае вада на палях. Холодная роса. 8-12 кастрычніка. Прылятаюць дзікія гусі. 13-17 кастрычніка. Квітнеюць хрызантэмы. 18-22 кастрычніка. Свыркуны прыходзяць пад дзверы. Выпадзенне інію. 23-27 кастрычніка. Першы іній. 28 кастрычніка 1 лістапада. Часам ідуць невялікія дажджы. 2-6 лістапада. Клёны і плюшч жоўкнуць. Пачатак зімы. 7-11 лістапада. Зацвітае камелія. 12-16 лістапада. Зямля пачынае замярзаць. 17-21 лістапада. Квітнеюць нарцысы. Малы снег. 22-26 лістапада. Знікаюць вясёлкі. 27 лістапада 1 снежня. Паўночны вецер зрывае лісце. 2-6 снежня. Цытрус татыбана пачынае жоўкнуць. Вялікі снег. 7-11 снежня. Халаднее, пачынаецца зіма. 12-16 снежня. Мядзведзі залягаюць у бярлогі. 17-21 снежня. Ласось ідзе на нераст. Зімовае сонцастаянне. 22-26 снежня. Прарастае брунелька. 27-31 снежня. Алені скідваюць рогі. 1-4 студзеня. Пшаніца прарастае пад снегам. Малы холод. 5-9 студзеня квітнее пятрушка. 10-14 студзеня крыніцы адтайваюць. 15-19 студзеня пачынаюць крычаць фазаны. Вялікі холод. 20-24 студзеня. Зацвітае белакапытнік. 25-29 студзеня. Лёд скоўвае патокі. 30 студзеня, 3 лютага. Куры пачынаюць несціся.